помолимся. Милосердный Боже, наполни нас духом Твоей любови, и у бесконцей Твоей добрыни мою ласку з'єднать усіх, кого Ты узмазнил пасхальными сакраментами. Праз Христа Пана нашего. Дорогие браты и сестры, хотел бы наприканцы этой великой пасхальной литургии каждому из вас подяковать за первую чергу за дар супольной молитвы, за то, что мы праз гэтые 2 годины, нават може и больше, вытрывали, трываем падчас гэтай молитвы. Вядома, мы добра ведаем, в касцёле такая литургия один раз в год. Зашмат таких литургий, таких вигилий не бывае. Гэта вігілія найважнейшая, на маці ўсіх вігілій. Каб не было ў воскресення Христа, каб не было ягонай перамогі над смерцю, усё было б дарэмна. Усе нашыя святы, і нараджэнне Пана, і іншыя нашыя ўрачыстасці, усё было б дарэмна. Ён перамог смерці. Гэта асаблівым чынам праз гэтую ноч аб гэтым успамінаем, і гэта напаўняе нас моцай. Падчас сённяшняй святой літургіі на гэты год 2 толькі моманту хачу і вам, і сабе прыпомніць такое пэўнае невялічкае сведчанне даць адносна таго, як Бог праз гэтыя вялікія святыя знакі да нас прамаўляе. Першы знак, на які мы павінны былі звярнуць сёння ўвагу, праз увесь дзень сёння была больш-менш добрая пагода, быў вецер, было сонца, але не было дажджу. Мы мелі магчымасць прыйсці і пасвяціць нашы велікодныя пакармы, наш стол велікодны, які будзем заўтра. Учора яшчэ вечарам я перажываў аб гэтым і падчас малітвы Бога прасіў, каб была гэтая добрая пагода. Добрая пагода праз увесь дзень, а пра вігілію я не прасіў. Я не звярнуў на гэта ўвагі, думаў, што ўсё будзе і так добра. Але Бог, калі мы выйшлі на вуліцу, это вялікі дождж лье на гэты наш касцёр, на гэтую нашу свечку, якую мы ледва-ледва гэты пасхал запалілі. Бог прыпамінае нам, праўда аб воскресенні. Святло Божае, якое ў нашых сэрцах гарыць, і яно гарыць. У гэтым жыцці знойдзецца шмат асобаў, шмат здарэнняў, жыццёвых выпадкаў, калі гэтае святло будуць спрабаваць загасіць. Калі наше сэрца будзе разбівацца праз нявер'е, калі хтосьці будзе нас зняахвочваць, калі хтосьці будзе нас гаршаць, калі часамі зло будзе больш крыклівае, больш мацнейшае, няхай кожны з нас тут прысутных, хто праз гэтыя 2 гадзіны вытрываў, прыпомніць, што падчас вось гэтай вігіліі пасхальнай гэтае святло Божае таксама магло патухнуць, але не патухла. Бо Христос наш, Бог усемагутны, гэта Бог, які перамагае смерць. Святло заўсёды будзе асвячаць цемру. Праз усе дажджы, цёмныя ночы, праз усе буры. Бог наш, Бог жывы, Ён пераможа, Ён ужо перамог. Гэтую праўду нам нясе ў наша сэрцы. Варта з гэтай свядомасцю вярнуцца сёння дадому. Бо пасля гэтай вігіліі, пасля ўрачыстасцяў рознае жыццё нас будзе чакаць. Вернемся ў штодзённасць, пачнем працаваць. Гэтая штодзённасць часамі будзе для нас вельмі суровай. Часамі нечаканыя рэчы нас спаткаюць. Няхай напамін над тым, што дождж не можа захіліць гэтае святло. Бога ніхто не можа перамагчы. Варта да яго звярнуцца і дапамозе ў яго прасіць. І другі момант, на які падчас сённяшняй літургіі хацеў таксама для вас асаблівым чынам звярнуць увагу. Вось, калі мы маліліся, гэтыя доўгія, прыгожыя, святыя тэксты чыталі са старога запавету, з новага, калі мы стамляліся гэтым Божым словам, якім Пан паказваў, як ён выходзіць з небыцця ў свядомасць, у людское сэрца, у народ выбраны. І таксама адным з такіх вельмі цікавых момантаў стала наша бабуля, якой стала кепскай. Скорая прыехала, мы, вядома, на гэта таксама звярталі ўвагу, і вось на гэтыя рэчы. Бог не мае выпадковых момантаў, Бог дае пэўныя моманты. І учора такі вельмі важны, прынамсі для мяне момант ён даў, калі выпадкова прыйшлі на плебанію з просьбай, каб паспавядаць старенькую бабулю, якую прывезлі сюды, ў гэты касцёл,
з шпіталя яна ехала, попросила там племянніка чи каго, каб прывёз у гэтую касцёл паспавядаць. Не запланавана, не пазванілі раней, не нейкіх там, не сказалі. І, вядома, такая інстынктыўная рэакцыя заўсёды не заўсёды лепшая. Пэўная такая злосць, абурэнне, свае справы маеш, трэба ісці павядаць. І вось калі мы з гэтай бабуляй намашчання хворых удзялілі, споведь яна адбыла, святую камунію прыняла, вось тады Бог пачынаў дзейнічаць ужо не яе навяртаць, але ўжо мяне як святара навяртаць. Гэтая бабуля сказала такія вельмі знаменныя для мяне словы. Не, я яшчэ з касцёла не пайду, я пайду яшчэ да святога Антонія, там алтар святога Антонія ёсць. І вось толькі тады я пачаў так разумець, што, магчыма, Бог для мяне хацеў на гэтую Пасху паставіць менавіта гэтага чалавека. Я веру. Я часу не меў, бо нейкія, казалася б, таксама добрыя і нават пабожныя абавязкі, але вера чалавека, які меў магчымасць толькі учора быць у касцёле. Сёння не мае, не была я, напэўна, здароўя не мае, бо нават ходзіць цяжка. Гэтая бабуля некалькі тых добрых хвілін ад аднаго алтара да другога прыходзіла і там малілася, бо, напэўна, не раз тут была на сваіх нагах. Напэўна, не раз мела магчымасць да Антонія святога ўзносіць свае просьбы. Дык вось я сабе прыпомніў, і вам хачу прыпомніць, паміма таго, што ў нас і ногі сёння баляць, і мы доўга стаялі, якім жа вялікім дарам з'яўляецца для нас магчымасць выстаяць гэтыя 2 гадзіны. Магчыма, і заўтра прыйсці на літургію, і наступную нядзелю, і праз тыдзень, праз месяц, прыйсці на сваіх нагах і перад тым алтаром, які нам найлепш адпавядае, перад тым святым, які для нас найлепшы, мець магчымасць там маліцца, бо многія гэтага ўжо не маюць і вельмі моцна гэта цэняць. Калі рэдкія хвіліны, калі нехта іх прывозіць чи прыносіць нават у святыню, гэтыя рэдкія хвіліны цэняць. Няхай добры Бог і дасць нам гэтую ласку, каб мы жылі і жылі поўным жыццём, каб мы цанілі і дзякавалі Яму за тое, што сёння нам падчас малітвы ногі забалелі, дзякавалі Яму за тое, што сёння падчас гэтай малітвы мы шмат напрацаваліся в духоўным плане. Гэта вялікі дар, вялікая цэннасць для нас. Мы жылі сёння. Няхай гэтым жыццём мы будзем жыць далей. Віншую вас гэтым святам. Няхай кожны з вас заўсёды будзе стомлены ад добрай працы. Няхай адчувае такое ўнутранае задавальненне таго, што шмат працаваў, але бачу свой рэзультат. Няхай наша сэрца будзе перапоўнена гэтай добрай Божай стомленасцю, звязанай з малітвай, з трываннем пры ім. Варта нам, і мне, і кожнаму з вас, варта нам гэта цаніць. Пакуль маем на гэта час, пакуль Бог даў нам здароўе, такое, якое даў, можа, не ідэальнае, можа, пэўныя балячкі адчуваем, але яшчэ можам прыйсці, трываць, маліцца, дзякаваць Яму, быць разам з ім, быць жывымі. Вось гэта няхай нас сёння суправаджае. І гэтымі словамі хацеў бы вас павіншаваць і запрасіць. І заўтра, каб мы ўвесь дзень святкавалі Божае Уваскрасенне, гэтую Божую Пасху. У 6 гадзін раніцы асмелімся на ўвесь наш горад, на ўвесь свет, ісці ў эўхарыстычнай працэсіі, званіць усімі званамі, якія толькі ёсць у нашай святыні, каб крычаць і прапаведаваць, што мы веруючыя людзі, але веруючыя ў жывога Бога, што Христос уваскрос і што Ён сярод нас ёсць. У 6 гадзін раніцы рэзуррэкцыйная працэсія, сардэчна ўсіх запрашаем. Калі хто не будзе мець такой магчымасці, не будзе мець сілы абудзіцца, то ёсць святая мша ў 11:13, у капліцы святой Барбары на могілках у 15:00, у 16:00 і ў 18:30, таксама вечарам будзем мець маса гэтых магчымасцяў, каб праславіць Хрыста святой камуніяй, святой Еўхарыстыяй. І пазней можам тады з чыстым сумленнем, з гонарам у сэрцы сваім ісці да сваіх блізкіх, да родных, несці ім пасхальныя яйкі, дзяліцца гэтымі яйкамі, казаць ім аб тым, што Христос уваскрос, не жалаваць гэтага часу на добрыя словы для сваіх блізкіх. Цэнім гэтыя моманты, іх не так многа на самай справе ў нашым жыцці ёсць, не так многа нам гэтага засталося. Таму няхай з такой вось гэтае свята стане сапраўдным жыцця нас і нашага жывога